Вы глядзіце і слухаеце канал «Гісторыя на свабодзе». З Прагі вас вітае Сергей Абламейка. Як лячыліся продкі беларусаў і чаму некаторыя важныя для гісторыі медыцыны падзеі адбыліся ў Беларусі значна раней, чым у некаторых краінах цэнтральнай, нават заходняй Еўропы. Пра гэта і пра іншае мы пагаворым з аўтаркай больш 150 навуковых прац, кандыдатам гістарычных навук Натальяй Сліж. Добры дзень, Наталья. Добрый дзень. Вось сёння мы вырашылі пагутарыць пра гісторыю медыцыны. А медыцына гэта ж не толькі практыка, але можа і найперш навука. І можна зрабіць сумную канстатацыю. У Беларусі яшчэ не напісаная гісторыя беларускай медыцыны. У вас няма адчування, што менавіта тут найбольш недапрацавалі беларускія гісторыкі? Бо, здаецца, апошняя спроба напісаць хаця б нарысы да гісторыі беларускай медыцыны была, здаецца, зробленая яшчэ ў 80-е гады 20-го стагоддзя. У 1987 годзе гісторык Валянцін Грыцкевіч выдаў кнігу з факелам Гіппакрата з гісторыі беларускай медыцыны. Ну, вось гісторыя медыцыны это сапраўды вельмі цяжкі і складаны накірунак. Як увогуле гісторыя навукі это вельмі складаны накірунак. У Европе гэтым актыўна займаюцца. У нас сапраўды такая праца была зроблена Грыцкевічам, і на сённяшні дзень ёсць сэнсы рабіць такую калектыўную працу, таму што гэта патрабуе не толькі гістарычных ведаў, але і спецыяльных. Это патрабуе яшчэ даследаванняў ад медыкаў. Часам выходзяць невялічкія даследаванні медыкаў, таму што яны на гэта глядзяць са свайго пункту гледжання. І яны больш разбіраюцца ў пэўных медычных момантах, таму што сапраўды гэта спецыялізацыя і ў розных накірунках, і анатомія, хірургія, і гэтак далей. І тут сапраўды патрэбен такой прафесіянал, не толькі гісторык. І, канешне, гэта галіна ведаў даволі цікавая, таму што гэта не толькі медычная практыка, тэорыя, гэта паказчыкі, якія былі дактары, як лічылі і гэтак далей. І гэта вельмі шмат што паказвае, якое было штодзённае жыццё. І сапраўды такія даследаванні неабходны. Да гэтага вашага адказу я магу дадаць, што выдатныя беларускія гісторыкі Анатолій Валянцін Грыцкевіч абодва скончылі гістарычны факультэт БДУ, інстытут замежных моваў і Менскі медычны інстытут. А Валянцін, малодшы брат, быў і кандыдатам медычных навук, а не толькі меў навуковую ступень у гісторыі. Таму ён взяўся пісаць гэтую медыцыну. Вы абсалютна маеце рацыю. Як лічыліся жыхары Беларусі ў старажытныя часы? Ну, тут залежала, зноў мы вяртаемся да такой паняцця, як саслоўны стан. Калі гэта быў кароль і вялікі князь літоўскі, у яго быў свой персанальны медык, які іх лічыў. І персанальныя медыкі, часамі яны яшчэ былі астролагі, яны былі ў Казіміра Егемончыка, у Жыгімонта Аўгуста, у Стэфана Баторыя, і ў іншых асобаў. Шляхта, таксама заможная шляхта, яна мела сваіх персанальных медыкаў. Калі ўжо мы кажам пра мяшчан, то мяшчане мелі магчымасць звярнуцца да цырульнікаў або схадзіць у аптэку. У гарадах з'яўляюцца 16 стагоддзя, пачынаюць распаўсюджвацца аптэкі. А у сялян, як заўсёды, былі лакальныя такія ведзьмаркі, чараўнікі, траўніцы, якімі гэтым займаліся. Вот так адно і адбывалася. А ці трапіла медычная інфармацыя ў рукапісныя кнігі на старабеларускай мове? І калі так, то пра што там пісалася? На якім узроўні была тая інфармацыя? Так, захаваліся на сённяшні дзень на старабеларускай мове такія траўнікі, якія апісвалі такія рэчы, як зёлка, яе характарыстыка, для якіх мэтаў можна выкарыстоўваць. Часамі ў такіх траўніках былі урыўкі з Гіппакрата або Авіцэны, таму на старабеларускай мове функцыянавала медычная літаратура. Але карысталіся папулярнасцю, канешне, больш траўнікі, чым такая, можна сказаць, прафесійная медычная літаратура, дзе была б апісана анатомія або захворванні і гэтак далей.
А больш такога плана былі траўнікі папулярны. Гэта, конечно, архаічная рэч, гэтыя траўнікі, але вот калі я вас пытаю такое, ці можна парадамі са старых беларускіх траўнікаў карыстацца цяпер? Можна. І увогуле на сённяшні дзень сучасная медыцына ідзе менавіта да гэтых траўнікаў, але робіць уже даследаванні другія, где ідуць там паказальнікі адносна хіміі, адносна таго, як можна выкарыстоўваць тыя ці іншыя зёлкі, таму што іх лекавыя ўласцівасці не змяніліся. І часам сучасныя медыкі здзіўляюцца, вот як людзі інтуітыўна зразумелі, што можна гэта выкарыстаць. Але не ўсе парады трэба браць і выкарыстоўваць адзін да аднаго. І калі, напрыклад, умоўна кажучы, мы берам рамонак, да, то трэба браць яго характарыстыку і сучасную і глядзець, як што выкарыстоўвалася. Таму гэтыя рэчы маюць актуальнасць, але іх трэба ўжываць ужо на сучасным узроўні. І цяпер у мяне да вас агульнае такое больш пытанне. Як нашы продкі ставіліся да цела? Што гэта было такое для іх? Ці існавала розніца ў медычным стаўленні да цела мужчын і цела жанчын? Ну, калі мы берем падыход да цела, то рэлігія заўсёды казала грэшнае цела, самае важнае, што душа. Але падабаецца ці не, мы нараджаемся або мужчынам, або жанчынай. І ў гэтым і лёс вызначаецца, і дагляд за целам вызначаецца. І была яшчэ такая розніца, калі больш даследавана і было вядома мужчынскае цела, таму што мужчыны займаліся даследаваннем, то што адбываецца з жаночым целам, гэта было проста незразумела. Вот нават цікавыя рэчы назірання за цяжарнымі, вот у старажытнасці напісалі яшчэ такія моманты, што калі цяжарная нешта захацела, то ёй трэба гэта адразу даць. І не спакушаць яе там рознымі іншымі рэчамі, бо калі яна нешта захоча, і ты не знойдзеш, што ў цябе будуць праблемы. То есть вот яны не маглі патлумачыць то, што для нас зараз зразумела, як пэўныя гарманальныя збоі, як нейкія там цыклы. І для іх гэта вот фізіялогія арганізма, гэта было незразумела. І таму вот для іх жанчыны это было што-то нешта, ну, вельмі дзіўнае, хаця анатомію і мужчынскую, і жаночую, ну, как бы на тыя часы ведалі добра, таму што было уже ускрыццё анатамічнае, было уже зразумела склад гэтага цела. Але то, што мы зараз маем функцыянаванне гэтага цела, важнасць, як зараз медыкі апісваюць там спецыфіку ўнутраных органаў, то тут ужо на тыя часы яшчэ пакуль не даходзілі да такога ўзроўня. А ці існавала ў нас у сярэднявеччы і ў новым часе такое паняцце, як догляд за целам? Да, існаваў. І прычым існавала такое паняцце, было вельмі распаўсюджана, як сезоннасць. Якую ежу трэба ўжываць у залежнасці ад таго, які сезон. Выкарыстоўваліся парады Гіпакрата, што, напрыклад, перад сном добра пагуляць, дыхаць свежым паветрам. Все гэтыя парады, яны мелі месца, і як даглядаць, і касметычныя парады, як упрыгожваць сваё цела. Все гэта мела месца і выкарыстоўваліся вельмі часта старажытныя антычныя напрацоўкі. Калі я думаю пра гісторыю медыцыны, то 16 стагоддзе вельмі важнае. Вот гэты час рэнесансу, ён прынёс вельмі шмат зменаў і ў тым ліку ў медыцыну. Той жа Грыцкевіч пісаў, як змагаліся з эпідэміямі, але былі там іншыя падзеі. Вот пытанне, чаму, на вашу думку, першае анатамічнае ўскрыццё у Вялікім княстве Літоўскім адбылося яшчэ ў 1586 годзе? Я маю на ўвазе ўскрыццё памерлага караля Стэфана Баторыя ў горадні. Здаецца, і дом той нават захаваўся да нашага часу. А ў той час, як, напрыклад, у Чэхіі, такая падзея адбылася на 40-50 гадоў пазней. Ну, тут ёсць істотны момант, гэта наяўнасць медычнага факультэта. Нашы медыкі все вучыліся за мяжою. У Вільні не было медычнага факультэту, і гэта было істотна. А замежныя медыкі
У 16 стагоддзі яны ўсе ведалі, што такое анатамічнае ўскрыццё, і навучанне на медычных факультэтах вялося з ужываннем гэтага анатамічнага ўскрыцця. А пры Стэфані Баторыі былі італьянскія медыкі, якія вельмі добра гэта ведалі, і таму там была яшчэ спрэчка з-за дыягназа, і гэта прымусіла зрабіць анатамічнае ўскрыццё, каб зразумець, што здарылася, чаму ён памёр. Канешне, калі б у нас была развітая медычная адукацыя, ўскрыццё было бы зроблена значна раней. А так у нас атрымалася менавіта ў сувязі з такім выпадкам, гэта анатамічнае развіццё. Тут, канешне, все залежыць ад адукацыі і навукі на пэўнай тэрыторыі. Бачыце, а мы ж гаворым, што ў некаторых краінах яшчэ пазней было. Добра, а ці можна сказаць тады, што адсутнасць свайго медычнага факультэту стала асноўнай праблемай беларускай медыцыны першых стагоддзяў новага часу? Канешне, гэта была праблема, таму што ўсю інфармацыю, адукацыю трэба было браць за мяжою. Нават калі нейкі медык атрымаў добрую адукацыю, прыехаў у ВКЛ, ён не можа так навучыць свайго вучня, падрыхтаваць так, як гэта патрабавалася нармальная класічная універсітэцкая адукацыя. Можа пераняць пэўны вопыт, але, канешне, медычная адукацыя на вельмі сур'ёзная. І больш стала звяртацца ўвагу на медычную адукацыю да 18 стагоддзі, калі вы ведаеце, это знакамітая пішуць пра школу акушэрак, якая была зроблена Тезенгаузам, але французскія настаўнікі, якія працавалі, они пісалі, што мы не можам навучыць беларускіх селянак акушэрству, таму што яны не ўмеюць чытаць, пісаць. І гэта не такая простая рэч, нават звычайнае акушэрства, там і калі няма проста такіх сур'ёзных базавых ведаў. І гэта рэальная праблема, што адсутнасць такога факультэта і такога накіравання. Таму што в першую чаргу, мы зараз зразумеем, што добрая медычная адукацыя – гэта здароўе нацыі. І, канешне, гэта істотны мінус, калі медыцына не развіваецца ў той ці іншай краіне. Як я разумею, продкі беларусаў і літоўцаў вырашалі гэтую праблему за кошт запрашэння лекараў. Калі, наколькі я памятаю, у 20-е гады 16 стагоддзя ў Вільні жыло 5 дактароў медыцыны разам са Скарынам. І яшчэ Евген Немяроўскі, савецкі гісторык, расейскі гісторык, пісаў, што у той час цяжка назваць у Европе цэнтральнай і нават заходняй яшчэ хоць адзін горад, дзе было адначасова жыло 5 ці 6 дактароў медыцыны, як у Вільні таго часу. Так што яны неяк спрабавалі вырашаць гэтую праблему. Добра, калі паглядзець у гісторыю, кідаецца ў вочы, што шляхта не ішла вучыцца на медыкаў. Гэта пераважна былі мяшчане. Чаму так адбывалася? Шляхта, па-першае, это ж свая спецыялізацыя. Яны заўсёды шлі ў гісторыю, права, заканадаўства. А што такое медыцына? Па сутнасці, это даволі брудная справа. Па великаму рахунку, ты заўсёды сутыкаешься з хваробамі, з праблемамі. Это не зусім прыстала для шляхты. Такая не особо такой, хоць занятак як бы і аплачваемы, але не самы прыстойны для набілітэту. Таму ў асноўным ішло мяшчанства. А для мяшчанства это было не только добрая справа, але яшчэ і добрый заробак. І былі не толькі медыкі, другая катэгорыя гэта былі цырульнікі, якія мелі права ускрываць пэўныя нагнаенні, яшчэ нешта рабіць, такія дробныя хірургічныя аперацыі. Таму для мяшчанства гэта быў вельмі добры заробак, і, як правіла, яны ішлі ў гэту справу. Мы ведаем, што гэта змянілася з цягам часу, бо ўжо у 19 стагоддзі, у часы паўстання, напрыклад, пад кіраўніцтвам Кастуся Каліноўскага, там брала ўдзел вельмі шмат лекараў шляхецкага паходжання. І я ўспамінаю, што лекар аўстрыйскі, які прыехаў у 1803 годзе ў Вільню
засноўваць разам са сваім бацькам медычны факультэт. Гэта адбылося якраз у 1803 годзе ў Віленскім універсітэце быў заснаваны медычны факультэт, ці 1804. І вот ён пісаў, што ў той час, у пачатку 19 стагоддзя, лекар ужо быў вельмі папулярнай фігурай у Вільні. І яны карысталіся павышанай увагай жанчын і былі вельмі жаданай партыяй для шлюбу. Што змянілася? Ну, конечно, по 18 стагоддзя паўплывала гэта асветніцтва, адукацыя і роля навукі, у тым ліку і медычнай, і зварот ужо да асобы, да цела пашоў па-другому. Ну і лекары сталі, канешне, паважанай прафесіяй. Яна і раней была аплочваемая, а ў 19 стагоддзі проста ідзе і пераасэнсаванне рэчаў такіх. Таму няма нічога дзіўнага, і сёння медыкі карыстаюцца большай увагай і павагай з боку жанчын. Ну вот мы гаворым, што у гісторыі беларускай медыцыны здараліся вельмі значныя нейкія падзеі. Напрыклад, у Менску ў пачатку 19 стагоддзя лекар нямецкае паходжання, які меў грамадзянства расійскай імперіі, які застаўся на ўсё жыццё жыць на тэрыторыі сучаснай Беларусі, ён першы ў свеце прымяніў гіпс для лячэння пераломаў. Гэта лекара звалі Карл Гібенталь. Сёння пра гэта практычна ніхто не ведае. І мы зноў вяртаемся да пытання пра гісторыю навукі, пра вывучэнне гісторыі навукі ў Беларусі. Як, па-вашаму, павінна развівацца беларуская гістарычная навука? Якія магчымасці павінны з'явіцца ў беларускіх гісторыкаў, каб нарэшце напісаць гісторыю беларускай навукі, у тым ліку гісторыю беларускай медыцыны? Ну, па-першае, гэта вельмі шмат што залежыць ад фінансавання, ад кваліфікацыі і ад кантактаў з замежнымі калегамі. Таму што, каб вывучаць сённяшнюю нават гісторыю медыцыны, трэба яшчэ вельмі добра ведаць гісторыю еўрапейскай медыцыны. Калі я рабіла даследаванне па гісторыі сексуальнасці, я звяртала увагу на ўзровень развіцця медыцыны ў Італіі, куды вельмі шмат ездзіла нашых выхадцаў з Великакняства Літоўскага. І тут вельмі істотная сукупнасць усіх фактараў. І наяўнасць спецыялістаў, якія могуць разумець гэтую тэндэнцыю, таму што гісторыя медыцыны вельмі цяжкі накірунак для даследавання, патрабуе вельмі значных ведаў. Як увогуле гісторыя навукі з пункту гледжання еўрапейскай навукі, гэта з'яўляецца адзін з топавых накірункаў, якім можа займацца далёка не кожны. Таму у гэтым плане важнасць усіх фактараў і наяўнасць супрацоўніцтва, і фінансавання, і адпаведных кадраў, якія могуць гэта зрабіць. Дзякуй, Наталля. На сувязі была кандыдат гістарычных навук Наталля Сліж. У Празе для вас працаваў Сергей Абламейка. Таксама дзякуй за добрую размову.